Сёння 1 лістапада касцёл каталіцкі адзначае ўрачыстасць усіх святых. Сябры, прывітанне, з вамі я, ксёндз Вячаслаў Барок. І як заўсёды на гэтым YouTube-канале мы разважаем пра хрысціянства ў сучасным свеце і шукаем адказы на тыя пытанні, якія свет ставіць перад намі. А ў сённяшні дзень асаблівым чынам задумваемся над тым, што значыць быць святым. Сапраўды, не толькі католікі, але ўсе хрысціяне кожнага дня над гэтым пытаннем задумваюцца. Чаму? Бо да святасці кліча нас Бог, і Бог загадвае нам быць святымі. А таму, што значыць быць святым? На пачатку звярну ўвагу на тыя словы, якія Христос некалі прамовіў сам, калі публічна пачаў прапаведаваць Евангелие. Гэта была, дарэчы, ягоная першая публічная прамова. Мела месца на беразе Галілейскага мора, слухалі натоўпы людзей, а ён прапаведаваў, кажучы, з Евангелія паводле святога Мацвея, раздзел 5. «Шчаслівыя убогія духам, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя засмучаныя, бо яны суцешаныя будуць. Шчаслівыя лагодныя, бо яны зямлю атрымаюць у спадчыну. Шчаслівыя галодныя і прагнучыя справядлівасці, бо яны насычаныя будуць. Шчаслівыя міласэрныя, бо міласэрнасць спазнаюць. Шчаслівыя чыстыя сэрцам, бо яны Бога ўбачаць. Шчаслівыя міратворцы, бо яны сынамі Божымі названыя будуць. Шчаслівыя, каго пераследуюць за справядлівасць, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя вы, калі будуць вас зневажаць і пераследаваць, і ўсяляк зласловіць несправядліва за мяне. Радуйцеся і весяліцеся, бо вялікая ўзнагарода вашая у нябёсах». Гэта прамова Хрыста гучыць як парады да святасці. Гэта прапановы, якім шляхам можна святасць асягнуць. Але пытанне адкрытае. Што ж значыць быць святым? Як мы на гэтае пытанне адказваем? На маю думку, святы – гэта не той, хто ў сваім жыцці наўмысна шукае крыж, шукаючы зямлю, дзе цячэ малако і мёд, якую Бог нам абяцае даць у спадчыну, і пра якое узгадвае кніга Другазаконня. Але калі шукае гэтую зямлю як сваё ўласнае шчасце, то ўсцяж пазастаецца паслухмяным перадусім свайму сумленню і слухае Господа. А калі і сустрэне на гэтай дарозе пошукаў шчасця крыж, то не адкіне яго, не абміне яго, не пераступіць яго, не збочыць з гэтай дарогі, але толькі возьме крыж і яго панясе. Святы – гэта не той, хто баіцца ўвесь час зрабіць штосьці не так, але баіцца зрабіць так мала добра. Святы – гэта не той таксама, хто ў вачах іншых людзей ніколі не уяўляўся ворагам. Але гэта той, хто сам не мае ворагаў у гэтым свеце. А калі пачуе просьбу аб дапамозе, то адразу забудзецца пра мінулую варожасць і зробіць так, як зрабіў бы на гэтым месцы сам Христос. Святы – гэта не той, хто ўвесь час моліцца, моліцца і моліцца, а на малітве яшчэ і сам кажа, што Бог павінен быў бы зрабіць у ягоным жыцці, калі і як. Але святы – гэта той, хто слухае на малітве Господа і пакорна скажа: «Будзь воля твая». І калі пачуе голас Гасподні, паспяшыць зрабіць так, як гэтага хоча Бог
чым бы ён у жыцці не займаўся, гэты чалавек. Святы гэта таксама не той, хто ўвесь час усміхаецца, але толькі той, хто, калі нават і плача, не згубіць унутранай глыбокай радасці, бо перакананы ў тым, што раней ці пазней усё скончыцца. А мы ўрэшце будзем у валадарстве жыцця вечнага, дзе ёсць вечная радасць і вечнае шчасце. А таму, сябры, як кажа апостол Пётр у сваім першым пасланні, прагадваючы усім вернікам, Слова Божае са Старога Запавету кажа, напісана: «Святымі будзьце, бо і я святы». Даслухалі, сябры, да канца? Пастаўце падабайку, дзяліцеся відэа у сацыяльных сетках, пакідайце каментары, падпісвайцеся на канал, калі хтосьці гэтага не зрабіў дагэтуль. Вялікі дзякуй усім, хто з'яўляецца таксама спонсарам гэтага канала, бо мы разам ствараем гэты контент. З намі праўда і Бог. Жыве Беларусь! З Богам!